Добрый вечер, девчонки и хлопчики. Я вось вырашыў сёння пастарацца і скласці пазл сам, без подказок. Як лічыце, спраўлюся? Прывітанне, дзяўчынкі і хлопчыкі. Буслік, салют. О, добрый вечер, Топочка. І даўно ты за гэты пазл засеў? Можаш не адказваць. Сам ведаю, што даўно. Цябе не чутна і не бачна. Я хочу складаны малюнак самастойна зрабіць. О, Буслік, сумны занятак ты выбраў. Ты там яшчэ не заснуў над сваім пазлам? Не, Топочка, мне цікава. Я думаю. Спрабую розныя варыянты. Адпачні трошкі. Потым над варыянтамі будзеш разважаць. У мяне да цябе больш цікавая прапанова. Запрашаю цябе заўтра на вялікую горку. Гэта на тую, што за суседнім домам? Так, на яе. Больше няма ва ўсёй акрузе. А што мы будзем там рабіць? Ой, дзіўны ты, Буслік. Мы будзем з яе катацца. Што яшчэ на горцы рабіць? А на чым катацца? Ну, на чым? Можна на санках, а можна і без іх. Топочка, але снегу яшчэ няма, каб на санках катацца. Ну і што? Горка ад холаду дзе-нідзе лёдам пакрылася. Па такім людзі без санак добра катацца. Сеў сабе і ляці ўніз. Ой, без санак? А што такое? Можна ж вопратку парваць. Гэта як пашчасціць. Вопратка можа і не парвацца. Калі дзірка атрымаецца, нічога страшнага. У нас жа ёсць Надзейка-чарадзейка. Яна з любымі дзіркамі лёгка справіцца. Топочка, у мяне ад вышыні гэтай горкі голова пачынае кружыцца. А у мяне таксама. Але гэта не праблема. Так, вочки заплюшчы, ось так, і ляці ўніз. Ой, як гэта ляцець, калі не бачыш куды? Можна ж сутыкнуцца з кімсьці. Можна і сутыкнуцца. І гузак атрымаць. Ну, вядома, можна. Буслік, як з табой складана. Адказвай хутенька, пойдзеш са мной на горку, ці не? Ну, вось калі быў снег, і на санках катацца. Буслік, гавары адразу, што ты баяка. Ой, як з такім сябраваць можна. Всё, сядзі тут, складай свае малюначкі, а я пайду запрашу каго-небудзь больш рашучага. Топа, пачакай, я пайду з табой заўтра на горку. Ты ж мой сябар. О, вось і добра. Тады магу больш нікога не клікаць. Калі хочаш, магу цябе патрэніраваць, не баяцца вышыні. А як? Як? О! Так, лезь на стул і стой на адной назе. Уяўляй, што ты на вяршыні гары і дзьме моцны вецер. Ага, зразумеў. Так. Глядзі, я правільна раблю? Так. Ага. Ай-яй-яй-яй, Буслік, уставай. Я ж прасіў толькі узлезці на стул, а не ляцець з яго. Ай, у мяне адразу голова закружылася, калі я толькі на яго узлез. Ой, нават на одну нагу не станавіўся. Ой, поглядзі, Топа, гузак не ускочыў. Ось. Паверніся. Пакуль што не. Ой, абавязкова з'явіцца. Вельмі баліць. Ай. Ой, Буслік.
Добрый вечер, мои гуделки-гляделки, милые. Ого, привітання, Надейка-чародейка. Ой, добрый вечер, Надеечка. Бусличек, Ой, что с тобой ты плачешь? ой, Буслик со стулу звалился и побился. Ой, я тренировался не бояться вышини, потому что завтра на горку с топом пойду. так, Бусличек, где болить? Ой, ну, побил. Ой, Зараз прикладу холодное. Вось, Бусличек, вось. Становится легчей? ой, становится. Ой, дякую, Надейка. Так, а теперь рассказывайте, на якую горку вы собрались? На самую великую, Надеечка. Ты ее добро ведаешь. З яе на санках катается? Але снегу для санок покуль маловато. А мы без санок будем кататься. Як? Гэта ж небяспечна. Зато и весело, Надеечка. Я не мог отмовиться, потому что тапа полечил бы меня малым бояком и больше не стал бы со мной сябровать. Мне такие сябры не потребны. І каб не адмовіць сябру, ты быў гатовы рызыкаваць сваім здароўем, Буслічак? А что робить? Нават на тренировке лоб побил. Я не хотел покрыўдзіць топа. Топа, ты ж старэйшы. Няўжо ты не ведаеш, што малым небяспечна катацца з такой горкі, а без санак гэта ўвогуле рабіць забаронена. Ну, я прапанаваў. Буслик згадзіўся, толькі ўсяго. Мы заўсёды гатовы падтрымаць ідэі нашых сяброў. Так и ёсць, Надеечка, асабліва ідэі топы. Ён жа мой лепшы сябар. Але калі сябар прапануе табе нешта рызыковае ці тое, што можа сапсаваць тваё здароўе ці нашкодзіць іншым, трэба не баяцца, адразу сказаць «не». Але сябар покрыўдзіцца. Ой, Буслічак, крыўда пройдзе, але табе самому будзе не крыўдна перад сабой і перад тымі, хто побач. Сапраўды, я б мог покаціцца, моцна пабіцца ці нават крыльца зламаць. О, І на некаторы час забыцца на рухавыя гульні. І я б многа плакаў ад болю. І ад крыўды на сябе за тое, што не змог адмовіць сябру. я тут подумал, и я таксама пачакаю, пакуль много снегу нападае. Тады катацца будзе бяспечна, а падаць не страшно ўсю ноч. І ў наступны раз, Топачка, добра падумай, які занятак прапаноўваць сябрам. Я ўжо подумал. Давайте разом поглядим цікавы мультфильм. Ой, Буслічак, нічога не баліць? Не, нават гузак не з'явіўся. Вось і добра. А зараз час рыхтавацца да сну. Чистим зубки, мыем тварики и бяжем у ложечки на мягкие подушечки под теплые ковдрочки. Цікавых снов, дзяўчынкі і хлопчыкі. Добранач, мае гудзелкі-глядзелкі мілыя. Довгий день, теплый день, отплывая за облаки. Синий тень, сонный тень, отползая куда далекий. Сбегли зайки все в леске, смолкли птушек голосы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки. Гули все, казки все, похованные под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так сама
тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай.